Маті Божою ти почуй, я є голос клича нас, хай син серце перемінить наші у гети час. Зробіть, що вам каже син, у вас обті віру в чин. Слава Божає хай стане тілом кожним з нас. Зробіть, що вам каже син, у вас обті віру в чин. Слава Божає хай стане тілом кожним з нас. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Вітай, святая Маті, ти народила Володара, який керує небом і землею на веки вечные. Гэтымі словамі антифона на ўваход пачынаем святую імшу, падчас якой будзем даручаць Божай міласэрнасці усе нашы просьбы і інтэнцыі, просячы заступніцтва Найсвяцейшай Марыі Панны і за яе просьбами будем молиться об опецы Маці Божай, ласк Божых и ласцы хуткага аздараўлення для Дмітрія Тумановича. Падзяка Маці Божай за пражытых 19 гадоў от Светланы Сілюк с просьбой о Божьем благословении, здоровье, души и тела, дароў Духа Святого на далейшие годы жыцця. Об здоровье опецы Маці Божай для Юрия, Татьяны, Максима, Карины, Анатолия, Софьи, Александра. С падзякай Маці Божай за атрыманыя ласкі і дары, с просьбой об далейшай опецы и заступніцтва для Людмилы и для ўсёй сям'і, за ксяндзоў і сясцёр законных, якія працуюць у нашай парафіі, и за работников светских, об новых святых покликаниях и монашских для святарства и закону. Таксама падчас гэтай святой імшы будем сведкамі сакраменту святого хросту, падчас якога дзеці атрымаюць новае жыццё дзяцей Божых. Дарагія бацькі, якое імя выбралі для свайго дзіцяці? Чаго вы просіце ў касцёла Божага для сваіх дзяцей? Дарагія бацькі, просячы хросту для вашых дзяцей, ці ўсведамляеце вы, што прымаеце на сябе абавязак выхаваць іх у веры, каб, захоўваючы Божыя запаведзі, яны любілі Бога і бліжняга, як нас навучыў Езус Христус. А вы, хросныя, ці гатовыя дапамагаць бацькам гэтых дзяцей выконваць іх абавязак? Дарагія дзеці, хрысціянская супольнасць прымае вас з вялікай радасцю. Ад яе імя я пазначаю вас знакам крыжа, а пасля мяне гэтым жа знакам Хрыста Збаўцы вас пазначаць бацькі і хросныя.
Помолимся. Просим Тебе, Пане Божа, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться трывалым здоровьем души и тела, и прославное заступництво на святейшей заўсёды Панны Марыі, май ласку вызволить нас от теперешнего смутку и одарить вечной радостью праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живей володарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання книги Зыходу. У тыя дні выправіліся сыны Ізраіля каля 600 тысяч пешых мужчин, акрамя дзяцей з Раяміса у Сыкок, и множество разных людей вышли з імі, и овечки, и валы, и вельми великий статок. Яны спеклі з цеста, якое вынеслі з Египта приснаки, бо яно яшчэ не закисло, тому что яны были выгнаныя з Египта и не могли марудзіць, а ежы не приготовали сябе. Пребывание сынов Израиля, якія жылі ў Египте, налічвае 430 годов. Пасля 430 годов у гэты самый дзень вышлі ўсё войска Пана з егіпецкай зямлі. Гэтай ноччу чуваў Пан над выйсцем іх з егіпецкай зямлі. Гэта ноч, гэта чуванне для Пана сярод усіх сыноў Ізраіля ва ўсіх іх пакаленні. Гэта Слово Божие. Милосердность Пана триває навіки. Милосердность Пана триває навіки. Хвалите Пана, бо єсть добрий, бо навіки Його милосердность. У приніженні нашим Ён узгадав про нас, визволив нас від наших ворогів, бо навіки Його милосердность. Милосердность Пана триває навіки. Позабивав єгиптянам першородних, бо навіки Його милосердность. Моцною рукою і розправленим плечом, бо навіки Його милосердность. Милосердность Пана триває навіки. Розділив Червоне море на частки і провів Ізраїль сярод Його. Укинув фараона його войска у Червоне море, бо навіки Його милосердность. Милосердность Пана триває навіки. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Бог у Христі поєднав з собою світ, даючи нам слово поєднання. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія поводле Матвея. У той час фарисеї
выйшлі і сабралі раду супраць Езуса, каб загубіць яго. Але Езус, даведаўшыся, пайшоў адтуль. І пайшло за ім следам шмат людзей, і ён аздаравіў іх. Але забараніў ім расказваць пра сябе, каб збылося сказанае прарокам Ісаіем. Вось слуга мой, якога я выбраў, умілаваны мой, якога упадабала душа мая. Ускладу дух мой на яго, а ён абвесціць суд народам. Не будзе пярэчыць і лямантаваць, і не пачуе ніхто на плошча голасу яго. Трысціны надламанай не пераломіць, і кнота, які тлее, не пагасіць, пакуль не давядзе суд да перамогі. І ў імені ягоным народы будуць мець надзею. Гэта слова Пана. Хвала табе. Хвала табе, Христу. Присядьте, калі ласка, на хвілінку. Умілаваны ў Христе Пану, браты і сёстры, Езус Христус, Ён пакінуў выжыны неба і стаўся адным з нас. Ён прыйшоў у наш свет, каб споўніць волю свайго Айца. А воляй Айца ёсць тая, каб тое, што даў яму, нічога не згубіў, але каб мы мелі жыццё вечнае. Езус Христус прыйшоў абвяшчаць добрую навіну. І ён, звяртаючыся да людзей, ён абвяшчаў дабрыню, любоў і міласэрнасць Айца Нябеснага. Пахіляўся над людскай нядоляй, над тымі, хто быў абцяджараны, засмучаны, і заўсёды накіроўваў да людской нядолі надзею. За Езусам ішлі натоўпы людзей, з радасцю слухалі. Але, на жаль, былі і тыя, якія хацелі Езуса загубіць. Як чуем сёння ў Евангелі, фарысеі выйшлі і сабралі раду супраць Езуса, каб загубіць яго. Езус, даведаўшыся, пайшоў адтуль. Ён пакінуў гэтае месца, але не перастаў абвяшчаць добрую навіну, не перастаў абвяшчаць гэтую сапраўдную Божую любоў да кожнага чалавека. Ён абвяшчаў далей, нікога не змушаў, нікому не навязваў гэтае слова, але абвяшчаў праўду. Сёння у Евангелі паводле Мацвея мы чуем, як ён кіруецца, ён звяртаецца да слоў прарока Ісаі, які кажа пра Езуса Хрыста, пра збаўцу, што вось слуга мой, якога я выбраў, умілаваны мой, якога упадабала душа мая. Гэта слова Айца. Ён мой умілаваны, ён сын. І гэтыя словы таксама накіроўваюцца і да кожнага з нас, бо праз сакрамент святога Хросту мы таксама сталіся яго дзецьмі, сынамі і дачкамі. Толькі пытанне адно: ці я прымаю гэтую любоў? Чи я гатовы прыняць гэтую Божую любоў у сваё сэрца і быць сведкам гэтай любові? Езус Христус нікога не нішчыць. Кожны, хто падае, ён хоча падтрымаць, хоча падняць,
хоча упамацаваць. Сёння мы з'яўляемся таксама сведкамі гэтай бясконцай Божай любові да кожнага з нас. Езус Христус ахвяроўвае самога сябе у ахвяры эўхарыстычнай. Ён хоча наталіць нашыя сэрцы сваёю ласкай, умацаваць нас у нашым падарожжы да дому Айца. Просім жа нашага Збаўцу Езуса Хрыста, каб Ён умацаваў нас на нашым шляху, на гэтай дарозе, якая вядзе да нябеснай Айчыны. А мы, якія былі адроджаныя да новага жыцця ў Духу Святым, каб мы заўсёды былі ўдзячныя за так вялікую ахвяру, за ягоную любоў і ягоную міласэрнасць. Амен. Просім Езуса Хрыста быць міласэрным да гэтых дзяцей, да іх бацькоў хросных і ўсіх ахрышчаных. Молімся, каб з вады і Духа Святога гэтыя дзеці адрадзіліся да жыцця вечнага. Цябе просім. Молімся, каб яны сталі жывымі членамі Твайго святога касцёла. Цябе просім. Молімся, каб яны маглі слухаць Тваё святое Евангелие, захоўваць яго і быць яго сведкамі. Цябе просім. Молімся, каб яны з радасцю маглі ўдзельнічаць у Тваёй ахвярнай гасціне. Цябе просім. Молімся, каб яны любілі Бога і бліжняга, як Ты навучыў нас. Цябе просім. Молімся, каб навучаныя словамі і прыкладам хрысціянаў яны ўзрасталі ў святасці і мудрасці. Цябе просім. Молімся ва ўсіх нашых просьбах і падзяках, якія заносім да Бога за заступніцтвам Найсвяцейшай Панны Марыі. Цябе просім. Молімся, каб усе вучні Твае заўсёды захоўвалі адзінства веры і любові. Цябе просім. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас. Святы Яне Хрысцителю, святы Юзефе, святыя Пётра і Паўле, усе святыя Божыя, усемагутны вечны Божа, Ты паслаў у свет свайго Сына, каб Ён адхіліў ад нас моц сатаны, духа няправеднасці, а чалавека, вызваленага з цемры, перанёс у цудоўнае валадарства Твайго святла. Пакорна молім Цябе, каб Ты, вызваліўшы гэтых дзяцей ад першароднага граху, учыніў іх святыняй Тваёй велічы і месцам прабывання Духа Святога праз Хрыста Пана нашага. Няхай абараняе вас моц Хрыста Збаўцы, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Молімся, дарагія браты і сёстры, каб Пан Бог усемагутны адарыў гэтых дзяцей новым жыццём з вады і Духа Святога. Молімся. Божа, нябачнай моцай Ты здзяйсняеш незвычайныя рэчы праз сакраментальныя знакі. На працягу гісторыі збаўлення Ты падрыхтаваў ваду Табою створаную, каб яна выяўляла ласку святога хросту. На пачатку свету Твой дух узносіўся над водамі, каб ужо тады вада атрымала
moc oświadczenia. Boże, nawet u wodach potopu Ty dał nam obraz odradzenia, bo ta sama стихия поклала конец заганам и дала початок цнотам. Боже, Ты учинил, что сыны Авраама прошли по сухим дне Червоного моря, как народ, вызволенный з неволи фараона, стал образом будущей супольности охрещенных. Боже, Твой Сын, охрещенный Яном Хрестителем у водах Йордану, был намащений Духом Святым, а коли висел на крижі, з його боку пролилися кров і вода. Після свого з мертвих повстання Ён наказав учням: «Ідіть і навчайте усі народи, хрестячи їх у ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Узглянь на свій костел і пожадай у їм відкрити криницю Святого Хресту. Нехай гэтая вода праз Духа Святого атрымае ласку Твайго адзінароднага Сына, каб чалавек, які створаны на Твоё падабенства, праз сакрамент хросту, ад бруду усялякіх грахоў абмыты, адрадзіўся з вады і з Духа Святога да новага жыцця дзіцяці Божага. Просім Цябе, Пане, няхай праз Сына Твайго на гэтую ваду сыдзе моц Духа Святога, каб усе, хто праз хрост пахаваны, разам з Христом у смерць, з ім таксама паўсталі да новага жыцця, які з Табою жыве і валадарыць у єднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Дорогие бацькі і хросныя, праз сакрамент хросту прынесеныя вамі дзеці атрымаюць, як дар Божай любові, новае жыццё з вады і Духа Святога. Старайцеся выхоўваць іх у веры так, каб гэтае боскае жыццё было захаванае ад заразы граху і магло няспынна ўзрастаць у вашых дзецях. Калі ж вы, кіраваныя сваёй верай, гатовыя прыняць на сябе гэты абавязак, то, узгадваючы свой уласны хрост, адрачыцеся ад граху і вызнайце веру у Езуса Хрыста, бо гэта вера Касцёла, у якой прымаюць хрост вашыя дзеці. Ці выракаецеся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Ці выракаецеся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над вамі? Ці выракаецеся сатаны, галоўнай прычыны граху? Ці верыце ў Бога Отца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі? Ці верыце ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос памерлых і сядзіць праваруч Отца? Ці верыце ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, едных святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае? Гэта наша вера, гэта вера Касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Хрысце, Пану нашым. Амен. Ці хочаце, каб Давід і Мацвей прынялі хрост у веры Касцёла, якую мы ўсе разам з вамі толькі што вызналі? Матвея, я тебе хрещу в имя Отца и Сына и Духа Святого. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Давид, я тебе хрещу в имя Отца и Сына и Духа Святого. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому.
Усемагутны Бог, Айцец Пана нашага Езуса Христа, які вызваліў вас ад граху і адрадзіў з вады і Духа Святога, сам намашчае вас хрызмам збаўлення, каб вы, далучаныя да яго народа, прабывалі ў Христе святару, прароку і валадару на жыццё вечнае. Давід і Мацвей, вы сталі новым стварэннем і апрануліся ў Хрыста. Няхай гэтае белае адзенне будзе для вас знакам годнасці дзяцей Божых. З дапамогаю слова і прыкладу блізкіх нясіце яе незабруджанай у жыццё вечнае. Амен. Примите святло Христа. Родители крестные, возьмите за свечу. Все вместе. Вам, бацькі і хросныя, давяраецца падтрымліваць гэтае святло, каб вашыя дзеці, асветленыя Христом, заўсёды паводзілі сябе як дзеці святла і, трываючы у веры, маглі выйсці насустрач прыходзячаму Пану разам з усімі святымі ў небе. Вы ахрышчаныя ў Христе, у Христа апрануліся. Аллилуйя, аллилуйя. Можете потушить свечи. Эти свечи сохраните до того дня, когда ваши дети будут приступать к первой исповеди и будут принимать первый раз в свое сердце тело Христа. О, Мария, Мать Моліться, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому.
Прими, просим Тебе, Пане, молитвы и ахвяры Твоего народа, якие Он Тебе приносит, ка про заступництво Наисвятейшей Марии, Мати Твоего Сына, стали действенными молитвы и были выслуханы просьбы кожного человека, праз Христа Пана нашего. Amen. Пан з вами. I z duchem Twoim Угору серці, wznosimy ich do Pana. подякуємо Пану Богу нашому. Godna to i sprawiedliwa. Сапраўды годнага Ты і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа, і каб мы аддавалі Табе належную хвалу, благаслаўлялі Цябе і праслаўлялі, успамінаючы Найсвяцейшую Марыю заўсёды Дзеву. Яна праз дзеянне Духа Святога зачала Твайго адзінароднага Сына і, захоўваючы хвалу дзявоцтва, дала свету спрадвечнае святло Езуса Христа, Пана нашага. Праз Яго Твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Święty, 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 Pan Bóg Всемогутny, небо и земля, полные хвалы Твоей, Госанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Госанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і пійце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас згоднымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючы цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзею на васкрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзефам яе абраннікам, са святымі апостоламі, са святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Христа.
Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Молімся да Отца Небеснага, як нас навучыў Езус Христус. Ojcze nasz, który jest u niebie, święci się imię Twoje, przyjdź władarstwo Twoje, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твоє владарства і моц і хвала навеки. Пане Езу Христа, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый, згодно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, яки живешь и владарыш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на себе грехи свету, благословленная, покликанная на вечеру ягоною. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Ты моя радость, о Езу мой, Ты мое счастье, о
каб люди познали, грехом ніколі б не ображали, быць пры табе заўсёды жадаю, толькі табе жыццё давяраю. Вітай, Єзу, збавца свету, Ты прими наши спевы, молитвы, Божий Сыне, Христе, до Тебе руки взнесем свои, у знак пошаны, хвалы, подяки. О, аллилуйя. Молимся. Ласкавый Боже, мы приняли эухаристичный посилок у День Святейшей Панны Марии. Учини, каб мы верно шли за ее прикладом, и до нас служили в справе нашего откупления, праз Христа Пана нашего. Амен. За хвилину пасля благословенства яшчэ занесем наши супольные молитвы до Отца Небесного, призываючи заступництва Найсвятейшей Марии Панны. Пан з вами. Духом Твоим. Бог даўца жыцця і любові, які сэрца кожнай маці адкрывае для яе дзіцяці. Няхай гляне на маці гэтых ахрышчаных дзяцей і благаславіць іх, каб так, як дзякуюць за атрыманае патомства, яны радаваліся таксама любові сваіх дзяцей, іх развіццю і цнотам. Амен. Бог крыніца і прыклад усялякага айцоўства, няхай у сваёй дабрыні заўсёды дапамагае таксама бацькам гэтых дзяцей, каб яны прыкладам свайго жыцця вялі дзяцей да сталасці ў хрысціянскім жыцці. Бог, які любіць усіх людзей, няхай ласкава гляне на ўсіх сабраных тут разам, блізкіх і сяброў, няхай абароніць іх ад зла і шчодра адорыць супакоем. Амен. Вас усіх тут сабраных няхай благаславіць Бог усемагутны, Отец і Сын і Дух Святы. Трывайце ў супакоі Христа. Дякуем Пану Богу. Gwiazdo śliczna wspaniała, Częstochowska Maryja, do Ciebie się uciekamy, o Maryja, Maryja, do Ciebie się uciekamy, o Maryja, Maryja. Słyszeliśmy wdzięczny głos, jak Maryja woła nas. Pójdźcie do mnie, moje dzieci, przyszedł czas, ach, przyszedł czas. Pójdźcie do mnie, moje dzieci, przyszedł czas, ach, przyszedł czas. Wzruszeni Twą matczyną opieką przychodzimy do Ciebie, o najlepsza z matek, i włączają się w liczbę Twoich wdzięcznych czcicieli. Zanosimy modlitwę uwielbienia na Twoją chwałę. Dziękujemy Ci, że w osobach zagonionych matek czuwałeś nad kołyskami dzieci, a cierpiącym i utrudzonym byłaś nieustanną pomocą. Wychwalamy Cię, Matko, ze wszystkimi, którzy w listach
wyrazili swą wdzięczność, a w sercach przeżywają radość. O Maryjo, przyjmij nasze dziękczynienie. Bądź pochwalona, Maryjo Dziewico. Bądź pochwalona, Maryjo Dziewico, za Twoją dobrowolną zgodę na boskie macierzyństwo. Bądź pochwalona, Maryjo Dziewico, za czynny współudział w dziele naszego zbawienia, za doskonały przykład służenia Bogu, za matczynę opiekę nad Kościołem Chrystusowym, za Twoją opiekę nad naszym narodem, za to, że czuwasz nad Ojcem Świętym, za Twoją miłość dla każdego z dzieci Bożych, za pomoc w potrzebach doczesnych, za pociechy w smutku i opuszczeniu, za uzdrowienie z choroby, za wyrwanie z niewoli szatana i grzechu, za wiarę w sercu i szczerą wolę życia chrześcijańskiego, za nadzieję zbawienia przy Twojej pomocy, za tych, których doprowadziłeś do wiecznego domu Ojca w niebie, za Twoją macierzyńską miłość i ustawiczną nad nami opiekę, za wszystkie łaski udzielone odkupionym ludziom. Najłaskawszy Boże, w niezmiernej mądrości i dobroci dokonałeś dzieła zbawienia rodzaju ludzkiego przez narodzenie z niewiasty Twego jednorodzonego Syna, a przez Jego mękę, śmierć i zmartwychwstanie dokonałeś pojednania wszystkich ludzi ze sobą. Spraw łaskawie, abyśmy za przyczyną Matki Bożej poznali Ciebie i otrzymali obfitość daru odkupienia przez Chrystusa Pana naszego. Boże, przyjmij wszystkie nasze prośby, nasze dziękczynienia, które zanosimy dzisiaj przed Twój tron w niebie za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Panny. A po opiece Matki Bożej, łask Bożych i łasce хуткага аздараўлення для Дмітрія Тумановича, падзяка Маці Божай за пражытых 19 гадоў ад Светланы Селюк з просьбай о Божьем благословлении, здоровье души и тела, дараў Духа Святого на далейшие гады жыцця. Аб здоровье и опецы Маці Божай для Юрия, Татьяны, Максима, Карины, Анатолия, Софьи, Александра. З падзякай Маці Божай за атрыманыя ласкі і дары, з просьбай аб далейшай апецы і заступніцтва для Людмілы і для ўсёй сям'і, за ксяндзоў і сясцёр законных, якія працуюць у нашай парафіі, і за работнікаў свецкіх, аб новых святых і манаскіх пакліканнях да святарства і закону. По Твою обронę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód, racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Maryjo Pani Jasnogórska, Módl się za nami. Maryjo Pani Jasnogórska, Módl się za nami. Maryjo Pani Jasnogórska, Módl się za nami. w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Gdy ptaszkowie śpiewają, Maryję wychwalają, słowiczkowie wdzięcznym głosem śpiewają, ach śpiewają, słowiczkowie wdzięcznym głosem śpiewają,
Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.